Урад перастане стрымліваць цэны на некаторыя прадукты. Белпошта будзе забіраць сабе частку грошай, пераведзеных з-за мяжы. Беларусы не пабачаць чарговы папулярны фестываль. Пра гэтыя ды іншыя навіны суботы 11 ліпеня падрабязней раскажу ў бліжэйшыя хвіліны. Запрашаю да прагляду. Спіс тавараў, цэны на якія рэгулюе дзяржава, скарочана амаль у 3 разы, са 199 да 76 пазіцый. Савет міністраў чарговы раз змяніў рэзанансную 713 пастанову. З-пад кантролю вывелі, прынамсі, некаторыя малочныя прадукты ў шкляной тары, гарбату і цытрусы. Урад тлумачыць гэта запаволеннем інфляцыі. Цяпер кампаніі змогуць больш самастойна вызначаць цэны, што, як спадзяюцца ў Саўміне, дапаможа ім паправіць фінансавае становішча пасля стратаў ад жорсткага рэгулявання. Праўда, адначасова ўводзіцца новае правіла для ўласнай вытворчасці крамаў. У такім выпадку нацэнка на хлеб, а таксама на мяса і рыбу не можа перавышаць 10%. Змены набудуць моц праз 10 дзён пасля афіцыйнага апублікавання пастановы. Паслабленне кантролю адбылося на фоне свежай статыстыкі. Паводле Белстату, у чэрвені гадавая інфляцыя запаволілася да 4,3%. Гэта мінімум за 2,5 гады. Чыноўнікі разлічваюць, што да канца года яна не перавысіць 7%. Не праездзіў і 2 месяцаў. Гомельскі аўтапарк нумар 1 з 12 ліпеня адмяняе міжнародны рэйс да расійскага Новазыбкава. Гэты маршрут запусцілі толькі 10 траўня. Чаму адмянілі, афіцыйна маўчаць. У аўтапарку журналістам выдання «Флагшток», якія звярнуліся пад выглядам пасажыраў, прычынаю назвалі слабую напаўняльнасць аўтобусаў. Цяпер паміж гарадамі будуць курсаваць толькі прыватныя расійскія рэйсы, як да самога Новазыбкава, так і транзітам у Бранск ці Курск. Чыгуначнай альтэрнатывы практычна няма, бо праходныя цягнікі каштуюць удвая даражэй за аўтобус. Пры гэтым мінімальны попыт, згодна з сэрвісам продажу білетаў, накірунак захаваўся, хоць аўтобусы часта ад'язджалі напалову пустыя. У сярэдзіне чэрвеня і на пачатку ліпеня ў Бранскай вобласці адбыліся 2 інцыдэнты з беларускімі аўтобусамі, якія, як сцвярджаюць у Расіі, пацярпелі ад удараў БПЛА. Новае фінансавае абмежаванне ад Белпошты. Сёння з атрыманых па міжнародных пераводах грошай трэба плаціць 0,5% камісіі. Новае правіла закране тых, хто атрымлівае буйныя сумы, больш за 2000 беларускіх рублёў цягам каляндарнага месяца. Ад выплаты вызвалілі сацыяльныя плацяжы, аліменты, пенсіі і дзяржаўныя дапамогі. Аднак, каб забраць грошы без стратаў, атрымальніку давядзецца паказаць арыгінал або завераную копію дакументу, які пацвярджае такі асаблівы статус аплаты. Сёлета ў сакавіку Белпошта падняла тарыфы на лісты і паштоўкі. Узрост за рулём пад асаблівы кантроль. У Беларусі расце колькасць цяжкіх аварыяў, у якіх вінаватыя кіроўцы старэйшыя за 70 гадоў. З гэтай нагоды сілавікі звярнуліся ў Міністэрства аховы здароўя з прапановай больш уважліва правяраць старых аўтамабілістаў на медычных камісіях. Пра ўзроставыя абмежаванні гаворка пакуль не ідзе, піша ведамасная газета «Муз» на стражы. Адна з нядаўніх такіх аварыяў здарылася ў Наваградскім раёне. 9 ліпеня 81гадоваму кіроўцу «Фольксвагена» стала дрэнна за стырном. Аўта сутыкнулася з легкавіком «Тойота» на паласе сустрэчнага руху. Кіроўца нямецкай машыны загінуў. Паводле МУЗ, толькі за першыя паўгода з віны старых аўтамабілістаў здарылася 62 ДТЗ. 6 чалавек загінулі, яшчэ 65 атрымалі траўмы. Спроба змайстраваць паліцу на вакацыях у бабулі скончылася для падлетка шпіталізацыяй. У Талачынскім раёне 14гадовы хлопец цяжка траўмаваў руку небяспечным электраінструментам. Юнак узяўся распілоўваць драўляную дошку цыркулярнай пілой, якая ў нейкі момант саскочыла, паведамілі ў следчым камітэце. Юнака экстрана даставілі ў больніцу з дыягназам траўматычная ампутацыя фалангі пальца правай кісці. На месцы здарэння працуюць следчыя. Бацькам варта памятаць, летнія вакацыі – час падвышанай рызыкі. Катэгарычна забараняйце дзецям карыстацца вострай будаўнічай тэхнікай без нагляду. Усё менш нацыянальна арыентаваных праектаў у Беларусі. Брэнд адзення «Гонар» абвясціў у сваіх соцсетках пра закрыццё. Фізічны шоурум на вуліцы Ульянаўскай, 29 у Менску будзе працаваць да 19 ліпеня. Дзякуй, што вы былі з гонарам, развітваецца каманда праекту. Брэнд «Гонар» заснаваны ў 2014 годзе. Ідэяй стваральнікаў было прапанаваць беларусам сучаснае, стыльнае і якаснае адзенне. У мадэлях адзення і аксесуараў выкарыстоўваўся дызайнерскі крой, натуральныя тканіны, пераасэнсаваная беларуская сімволіка. Прычынаў закрыцця каманда праекту не называе. Спыняе працу і этнакрама «Рагна», якая
якая працавала на вуліцы Сухой у Менску. Абвестка з'явілася ў яе соцсетках, аднак інтэрнэт-крама пакуль працягне дзейнічаць. Рагна адчыніла дзверы ў жніўні 2014 і сталася першай этнакрамай у Беларусі. Старэйшы і найбуйнейшы ў Беларусі фэст гістарычнай рэканструкцыі «Наш Грунвальд-2026» праводзіць не будуць. Нягледзячы на шматмесячную падрыхтоўку, імпрэзу прыйшлося скасаваць, бо, як туманна выказалася каманда праекту, так склаліся абставіны. Што менавіта стала прычынай адмены, арганізатары не ўдакладнілі. Цяпер яны шукаюць варыянты пераносу на іншы час. Калі ж знайсці новыя даты не ўдасца, каманда абяцае пачаць падрыхтоўку да наступнага года. Наш Грунвальд – гэта сапраўдная легенда беларускага феставага руху, бо ён бесперапынна праводзіўся з 2008 году. Падзея прысвечана знакамітай бітве, у якой аб'яднаныя войскі Вялікага княства Літоўскага і Польшчы разграмілі ў 1410 годзе Тэўтонскі ордэн. Гэта ўжо не першы фэст, які скасавалі сёлета. Такая хваля ў Беларусі пачалася пасля стварэння спецыяльнага рэестру арганізатараў культурна-відовішчных мерапрыемстваў. У Мінпрыроды вызначылі тройку найлепшых і самых уладкаваных афіцыйных пляжаў краіны. Золата рэйтынгу аддалі гарадскому пляжу ў Мядзелі. На другім радку апынулася Берасце з зоны адпачынку каля Варшаўскай шашы. Бронзу заваявала Зэльвінскае вадасховішча. Аднак пакуль адны пляжы ззяюць чысцінёй, на іншых б'юць трывогу медыкі. Санітарныя службы правялі маштабны маніторынг і праверылі больш за 5000 пробаў вады. Вынікі несуцяшальныя. Дзясяткі пляжаў правалілі тэсты па мікрабіялагічных і хімічных паказчыках. Сярод іншага, з прычыны бруднай вады забаранілі купацца дзецям у горадні на возеры Юбілейным і на Нёмне ў раёнах Ласосна і Пышкі. У Магілёўскім раёне абмежаванні ўвялі на вадасховішчы Рудэя, а таксама пацвердзілі мінулыя забароны на Дняпры ў самім Магілёве. Аднак надвор'е ў Беларусі пакуль не спрыяе таму, каб бавіць вольны час на пляжах. На сёння сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. На большай частцы тэрыторыі чакаюцца навальніцы месцамі з залевамі. У асобных раёнах выпадзе град. Учора вечарам непагадзь абрынулася на Гомель. У выніку залева ў цэнтры гораду затапіла вуліцы. Пешаходам давялося перасоўвацца па калена ў вадзе, а транспарт увогуле стаў. Гамельчукі паведамлялі пра падтапленні на вуліцах Кірова і Свярдлова, а таксама на вуліцы Палескай. Да навінаў спорту. Зборная Іспаніі ў драматычным чвэрцьфінале чэмпіянату свету па футболе абыграла каманду Бельгіі з лікам 2-1. Бельгійцы хоць і вылецелі, але прынамсі іх гол стаў адзіным прапушчаным у браву піренейцаў. Такім чынам, фурыя роха, а такую мянушку маюць іспанцы, крочыць у паўфінал мундыялю, дзе нас чакае фантастычны матч. 14 ліпеня Іспанія згуляе супраць Францыі. Але інтрыга кіпіць далей, і ўладальнікі чарговых 2 пуцёвак у паўфінал будуць вядомыя ўжо заўтра раніцай. Расклад матчаў па менскім часе наступны. Роўна апоўначы на поле выйдуць зборныя Нарвегіі і Англіі. А ўжо глыбокай ноччу а 4 гадзіне пачнецца бітва паміж Аргентынай і Швейцарыяй. Дзякуй, што глядзіце нас. Калі для вас гэта бяспечна, падтрымайце гэтае відэа лайкам і каментаром. Сачыце за развіццём падзеяў на сайце Белсату і ў нашых соцсетках. А шырокі агляд галоўных тэмаў дня чакае вас ужо вечарам а 19 гадзіне ў праграме «Аб'ектыў». Беражыце сябе і заставайцеся з намі.